государь всея Руси правил в Москве, а следовательно, Великое княжество Литовское было предметом претензий Москвы. Тое, што Іван Грозны палез браць Полацк, гэта дзіва дзіўнае, гэта нейкі геапалітычны абсурд. Московское войско при правильной его логистике и организации может до Вильна доходить вполне успешно и на Polockie, конечно, бы не остановилось. Że Litwa mogła się obronić, to w ogóle nie wierzę, to przepraszam, nikt mnie nie przekona, bo każda wojna pokazywała, że do połowy XVII wieku bez polskiej pomocy to, przepraszam, ale wojska moskiewskie mogą sobie dojść do Bugu, prawda? Після Люблінської унії руський елемент, право, мова, культура знищується. Na Litwie, w przeciwieństwie do korony, naprawdę decydowali o tym, co się dzieje w państwie, kilka osób, no ci, którzy mieli wpływ. Не трэба думаць, што маскоўская дзяржава гэта, ведаеце, такая бяздонная бочка з рэсурсамі, адкуль можна чэрпаць, і яна ніколі не сканчаецца. Вы можете заключать одну унию, вторую, третью, вы можете придумывать самые разные схемы. Москва эти унии не принимает. Нам погано було в Великому князівстві. Литовці нас, як до собак, ставилися, фукали і тримали нас за людей другого сорту. Если татары когда-то сжигали Москву, то татары должны управлять московским государством. Вітаю ўсіх, хто далучыўся цяпер да эфіру тэлеканала Белсат. Гэта праграма «Інтэрмарыум», я Павел Мажэйка. І ў бліжэйшую гадзіну будзе шмат гісторый, але будзе кампетэнтна, не банальна і, спадзяюся, дынамічна. 2019 год – гэта 450-годдзе заключэння Люблінскай уніі. Мы, натуральна, як «Інтэрмарыум», не маглі прайсці побач з гэтай падзеяй, таму што яна закранула многія народы нашай часткі Еўропы. Я з радасцю прадстаўляю сённяшніх гасцей. Па-перше, Наталя Старченко, доктар гістарычных навук, Інстытут украінскай археаграфіі і крыніцазнаўства імя Грушэўскага. Вітаем. Добрий день. Професор Анджей Рахуба, доктар гісторыі, Інстытут гісторыі Польскай акадэміі навук Варшава. Вітаем вас. Константин Иерусалимский, доктор гістарычных навук, профессор Российского дзяржаўнага гуманитарного университета. Добрый день. Здравствуйте. И Андрей Янушкевич, кандидат гістарычных навук, доцент, даследчык гісторыі 16 стагоддзя, вядомы выдавец. Перш чым мы пачнем нашу дыскусію, я прапаноўваю паглядзець невялічкі сюжэт, які пакажа нам, што мы на сёння ведаем пра заключэнне Люблінскай уніі. Калі ласка, увага на экран. – 1569 год паклаў пачатак новай старонцы ў гісторыі Беларусі. На палітычнай мапе Еўропы з'явілася дзяржава Рэч Паспалітая. Саюз, утвораны ў Любліне, на больш чым 200 гадоў аб'яднаў польскае каралеўства і Вялікае княства Літоўскае ў адну федэратыўную дзяржаву, якая ў 16 стагоддзі стала найбуйнейшай ва ўсходняй Еўропе. Пайсці на больш тесны саюз Польшчы ВКЛ змусіла Лівонская ці інфлянская вайна з Масковіяй. У 1562 годзе рускія войскі ўжо стаялі ля сцен Віцебска, Оршы, Шклова. Быў захоплены Полацак, і спыняцца на гэтым расейскія войскі не збіраліся. Навісла пагроза над сталіцай дзяржавы, Вільняй. Стала відавочна, што аднаасобна спыніць агрэсію маскоўскай дзяржавы, а тым больш вярнуць страчаныя землі Вялікае княства не можа. Такая сітуацыя вымушала палітычную эліту ВКЛ ісці на больш шчыльныя кантакты з каралеўствам польскім. Літвінскія палітыкі хацелі абмежавацца ваенна-палітычным саюзам. ВКЛ жадала бачыць у будучай Рэчы Паспалітай саюз раўнапраўных дзяржаў, злучаных адзіным манархам і агульнай знешняй палітыкай, пры безумоўным захаванні ўнутранай самастойнасці і незалежнасці. Непрымальнай была для літвінаў польская ідэя інкарпарацыі ВКЛ у склад кароны. Прадстаўнікі ж Польшчы стаялі за скасаванне незалежнасці ВКЛ. Для канчатковага вырашэння пытання аб уніі быў прызначаны з'езд у Любліне.
На Сойм прыбылі кароль і каля 160 паслоў і сенатараў Польшчы і ВКЛ. Амаль 6 месяцаў працягваўся Сойм. Кожны бок ставіў свае ўмовы, якія не прымаліся супрацьлеглым. Ніхто не саступаў. Частка паслоў княства нават паспрабавалі сарваць перамовы. У ноч на 1 сакавіка пакінуўшы Люблін у знак пратэсту супраць заключэння уніі. Па ўмовах уніі у Рэчы Паспалітай агульнымі былі кароль, сейм, сенат, знешняя палітыка і фінансы. Разам з тым ВКЛ захоўвала пэўную самастойнасць, яно мела свае пасады, скарбы, канцылярыю, войска, асобную ад Польшчы судовую і прававую сістэмы. Тэрытарыяльную адасобленасць захоўвала даўні адміністрацыйны апарат і сваю пячатку. Польшча і ВКЛ захоўвалі самастойныя назвы і да канца 17 стагоддзя мелі розныя дзяржаўныя мовы. Афіцыйнай дзяржаўнай мовай ВКЛ заставалася старабеларуская, у Польшчы лацінская. Люблінская унія стала пэўным кампрамісам Польшчы і ВКЛ, у выніку якога ўтварылася больш моцная дзяржава. Інфлянская вайна скончылася перамогай аб'яднанай дзяржавы. Унія не была падпарадкаваннем Польшчы, аднак сілы ВКЛ былі слабейшыя. Беларуская магнатэрыя і шляхта прайграла культурна-цывілізацыйную канкурэнцыю Польшчы. Разам з тым, праціўнікі уніі упэўненыя, што стварэнне Рэчы Паспалітай паклала пачатак заняпаду ВКЛ і паланізацыі яго элітаў. Шмат гадоў у гістарычным дыскурсе існуе меркаванне, што з заключэннем уніі ВКЛ як самастойная дзяржава пацярпела паразу. З гэтага моманту сканчаецца залаты век Беларусі, а калісьці магутнае княства добраахвотна ператварылася ў польскую правінцыю. Прыхільнікі гэтага саюзу перакананыя, што Люблінская унія выратавала Вялікакняства Літоўскае ад паглынання Масковіі, на доўгі час адцягнула ўваходжанне ў склад Расійскай імперыі. Шановні гості, ось ми якраз в этом сюжеті, в этом такому уступі спробували показати, які є суперечності, контроверсії у сприйманні ролі, значення Люблінської унії для білорусів в даденому випадку. Давайте вирішити, як з наших позицій, з позицій ваших держав оцінюється сьогодні Люблінська унія. Пане професорze, ситуація з Польщею, здається, сама проста. Taka prosta wcale nie jest. W końcu Не такая яна і простая. Сёння відавочна няма праціўнікаў уніі сярод польскіх гісторыкаў і яе пазітыўнай ролі, як аб'ектыўнага працэсу, который мусіў адбыцца. Вядома, што з карысцю для інтарэсаў Польшчы. Але яшчэ напрыканцы 19 стагоддзя так званая кракаўская школа казала, што акурат пасля заключэння саюза з Літвой на Польшчу зваліліся ўсе магчымыя няшчасці. Літва стала такім камянём, прывязаным да ног, які ў выніку пацягнуў Польшчу да яе ўпадку. Але галоўным аргументам тагачасных гісторыкаў было тое, што пахіснуліся асновы шляхецкай дэмакратыі. У дзяржаву ўвайшла украінска-літоўская магнатэрыя, якая ўвогуле не была дастасаваная да тагачаснага грамадска-палітычнага ладу жыцця кароны. Іх неверагодная матэрыяльная перавага паўплывала на гісторыю Рэчы Паспалітай, на шляхецкую дэмакратыю, што і прывяло да ўсіх хваробаў Рэчы Паспалітай. Між іншым, ліберум вета, пастаянныя зрывы сеймаў і так далей. І менавіта за гэта адказныя украінскія і літоўскія магнаты. Прыкладам можа служыць першы сарваны сейм 1652 года, які амаль прывёў да страты дзяржавы. І арганізаваў усё гэта Януш Радзівіл, магнат Вялікага княства. Сёння гэтых тэорый ніхто не выказвае. Відавочна, што Люблінская унія мела негатыўныя наступствы для польскай дзяржавы. Але безумоўна, што пазітыўныя моманты пераважаюць. Увогуле няма сёння дыскусіі, дзе б Люблінская унія на сур'ёзным узроўні разглядалася выключна як негатыўная падзея. Батько української історіографії Михайло Грушевський говорить про Люблінську унію як про чорну дату в історіографії, яка, по суті, відкриває браму для польського панування на українських теренах. Після Люблінської унії руський елемент, право, мова, культура знищується. Він говорить, що да, існує
згідно привілею другий Литовський статут. Але під тиском поляків і своїх зрадників шляхти, по суті, цей елемент викорчовується до останку. Полонізація еліти литовської магнатерії почалася задовго до Люблінської унії. Поглядите, повсякденной мовой самого могутного роду у Литве, Радзивиллов, по великим рахунку уже 40-х годов стала польская мова. Об гэтым сведчыць мноства лістов асабістай перапіскі, якая захавалася пасля Радзивиллов. Ці сапраўды унія павінна была быць заключана. То есть да гэтага вялі все тагачасныя гістарычныя працэсы. Давайте памятаваць, што 16 стагоддзя, пачынаючы з 20-х гадоў, гэта даволі спакойнае стагоддзе для Великого княства у плане вядзення войну. Можна нават так сказаць, што шляхта Літвы, Беларусі, Украіна за гэтыя часы крышку супакоілася і развучылася ваяваць. І ў той жа час рэсурсная база дзяржавы за гэтыя гады не павялічвалася. І калі пачалася інфарянская вайна, то аказалася, што Великае княства Літоўскае не мае магчымасці самастойна яе весці. Бракуе рэсурсаў, як фізічна-матэрыяльных, так нават проста дэмаграфічных. Плюс нават ужо забыліся, як выходзіць у паспалітае рушанне, земскае апалчэнне, тагачасную аснову войска. Таму гэта таксама вяло да Люблінскай уніі, таму што трэба было шукаць знешнія ресурсы, знешнюю падтрымку. А у кого их шукать, як не у союзников поляков? В московском государстве отношение к этому событию было неприязненным и резко критичным. В Москве, с одной стороны, были уверены, что унии происходили между Польшей и Литвой уже давно, и хорошо знали, по посольским книгам это видно, что уже в конце XIV века уния была заключена. Для Москвы не имело никакого значения, была ли эта уния государственная или частная, потому что для Ивана Грозного разницы между своим доменом и государственными институтами были ничтожны. Поэтому его отношение к унии было скорее из перспективы дежавю. Все это уже когда-то было, вы опять занимаетесь ерундой. И примерно из этой перспективы он и критиковал первые слухи о том, что происходило в Люблине. С другой стороны, в Москве был подготовлен огромный массив исторических справок, который позволял полностью аннигилировать все унийные процессы между короной и Литвой. Прежде всего, господарь всея Руси правил в Москве, а следовательно, Великое княжество Литовское было предметом претензий Москвы. То есть это вся территория с точки зрения Москвы, принадлежавшая принадлежала Москве. Неважно, православная или католическая? Дело в том, что и католицизм, и ереси, в кавычках, конечно, с точки зрения Москвы, это всего лишь ошибка исторического процесса. Это то, от чего легко будет отказаться, но если вы хотите там у себя какие-то неправедные, неистинные веры, то пусть они пока останутся. На это после смерти Сигизмунда Августа Иван Грозный даже собирался согласиться, не соглашаясь на кальвинизм, не признавая, не принимая никаких реформационных учений, но давая свое условное согласие на католицизм. С другой стороны, в Москве создали целый комплекс настоящих исторических легенд. То есть просто экземпля, такие краткие, совершенно фантастические справки о том, что происходило к западу от московского государства, начиная с эпохи монголов. И в посольских совещаниях постоянно эти легенды озвучивались. Например, аргумент о том, что Москва горела, а следовательно, если татары когда-то сжигали Москву, то татары должны управлять московским государством. Этот аргумент звучал в 1566 году, накануне унии, со стороны литовских посланников. В Москве его парировали
заявлением, что татары никогда Москву не сжигали, и вообще этого факта не было. Что, как мы понимаем, является чистым вымыслом, и сказано было в расчете на то, что ни в Литве, ни в Короне просто не найдут соответствующих источников. Говорилось о правлении Давилы и Мавколда, полоцких землях, которые рассматривались как подданные предка московских государей Мстислава Великого, как если бы эти два полоцких князя, находившиеся в подчинении киевского князя, соответственно, автоматически превращали Полоцк в зависимую территорию от Москвы. Этот аргумент звучал с первых лет войны между Москвой и Великим княжеством Литовским. В чим була потреба вот этих тогочасних фейків? Для того, щоб Чтобы назвати... убедить противоположную сторону в том, что Москва ни при каких условиях и ни с какими договоренностями не согласится. То есть вы можете заключать одну унию, вторую, третью, вы можете придумывать самые разные схемы. Москва эти унии не принимает, Москва их и не принимала, настаивая на том, что подлинное население Великого княжества Литовского православные, они должны подчиняться митрополиту Московскому, должны находиться в прямом подчинении у Москвы и московского государя. Andrzej Januszkiewicz mówił tu o słabości. Андрэй Янушкевіч казаў пра слабасць унутры вялікага княства, але так вельмі агульна, не звярнуўшы увагі на тое, якія насамрэч шансы мела Літва ў вайне з Масквой. Відавочна, што гэтых шансаў не было, і гэта літвіны добра разумелі. Факт, што ў так званай стародубоўскай вайне, калі б не дапамагла наёмнае кароннае войска, альбо іначай польскае, то паловы Літвы проста не было. Litwy pewno połowy by nie było. Але Okazało się, все że згаджаюцца з тым, што Літва, була, так. БКЛ не мела шансаў... nie miał, a druga rzecz... to А jest другая прычына monopolna гэта катастрафічная słabość фінансавая finansowa. слабасць гэтага краю. Андрэй не пагаджаецца з тым, што ВКЛ не мела шансаў самастойна змагацца з... У мяне просто рытарычнае пытанне. А чаму ж тады Вялікае княства Літоўскае і вот кароль і вялікі князь Жыгімонт Аўгуст, які вядомы сваім неваяўнічым характарам, чаму ён ўсё-такі увязаўся ў гэтую вайну? Што ён не ўсведамляў, якія будуць наступствы гэтага канфлікту? Мне здаецца, што асабліва магчыма не разлічвалі, што Москва павядзе такую мэтанакіраваную вайну за Прыбалтыку. Магчыма. Але нават калі паглядзець на пачатак інфлянскай вайны, то не так все кепска складвалася для Вялікага княства Літоўскага. Ну, прынамсі, першы этап гэтага канфлікту яно выйграла. Прыдбала большасць лівонскіх тэрыторый. На ўсходняй мяжы яшчэ было ўсё спакойна. Вось калі змянілася сітуацыя, гэта, канешне, 1563 год, калі вельмі неспадзявана Іван Грозны збірае вялікае войска, наступае на Полацк з зусім нечаканага боку, з паўночнага, І фактично і незразумела... адчыняе браму да Вільні. Гэта таксама стэрэатып, ніякай там брамы ў гэтых, скажам, глыбоцкіх лясах, азёрах не было. Увогуле, як для мяне, тое, што Іван Грозны палез браць Полацк, гэта дзіва дзіўнае, гэта нейкі геапалітычны абсурд, таму што ніякіх вялікіх пераваг у ваенным балансе захоп менавіта Полацка не даваў. Так адрывалася пэўная кавалак тэрыторыі ВКЛ, і што далей? Константин, может, Да, если можно, я отреагирую Да. очень кратко. Потому что у меня тоже есть сомнения по поводу тезиса доктора Янушкевича, и я хотел присоединиться здесь как раз к профессору Рахуби с вопросами, уже в данном случае к тебе, Андрей, да, вопрос, собственно, с одной стороны, почему же тогда, да, следуя твоей логике, Люблинскую унию нельзя рассматривать как прямой путь к завершению этой войны, которая литвинам была, в общем, не нужна, опасна и вредна с любой точки зрения, учитывая к тому же, что
прямым результатом одной из конституций Люблинского сейма было как раз отправление посольства в Москву, которое и закончило войну. Причем споры о том, как она закончилась, ведутся коллегами, и я в данном случае здесь не буду стороной, потому что коллега Янушкевич, автор блестящей книги на эту тему, и дискуссия идет. Но у меня есть подозрение, что этот мир был очень большой удачей для Великого княжества Литовского. Война была выиграна. В данном случае я поддерживаю точку зрения Анны Хорошкевич в том смысле, что она была остановлена с теми преимуществами, которые были возможны на тот момент, остановлена долгим перемирием, позволила собрать силы и перегруппировать их для продолжения войны, последующей войны, уже наступательной, которая и началась при Стефане Батории. И, как мы помним, при Иване Грозном со стороны Москвы больше не было ни одного удара, сопоставимого с Полоцким. Ливонский поход 1577 года мы не включаем, потому что этот поход был направлен не против Великого княжества Литовского, и Иван Грозный старался как раз отмежевать эти свои действия от войны с Литвой. А с другой стороны, да, вот Полоцк, был ли он таким уж Важным пунктом. важным или неважным? Я здесь не совсем соглашусь с коллегой, с белорусским коллегой в данном случае, потому что мне представляется, что и походы начала XVI века, да, походы трех больших войн, которые закончились перемирием 1522 года, и уже упомянутая профессором Рахубой Стародубская война показывали, что московское войско при правильной его логистике и организации может до Вильна доходить вполне успешно, и на Полоцке, конечно, бы не остановилось. Это показали и события 17 века, которые во многом являются следствием предыдущих войн. Два короткі моменти. Коли колега Янушкевич говорить про боєздатність війська Великого князівства Литовського, не треба забувати, що частина цього війська – це коронна шляхта. Істотą tego naprawdę wszystkiego jest to, że Сутнасць усяго гэтага на самой справе ёсць тое, што Польшча не хацела ўмешвацца ў справы і войны Великага княства Літоўскага. Калі кіруючае кола Літвы, а найперш гэта Радзівіла і Хаткевічы, убачылі, што адбываецца у інфлянтах, што занепадае крыжацка-епіскапская дзяржава, у першую чаргу за рэфармацыі і шматлікіх унутраных праблем. Разам з гэтым у 1554 годзе Іван Жахлівы вымусіў вялікага магістра фон Галіна стаць актыўным правадніком яго палітыкі. Пазней літвіны вымусілі чарговага магістра, вялікага магістра фон Фюрстенберга, заключыць пагадненне аб вайсковай супрацы, што і прывяло да маскоўскага ўдару па інфлянтах. І Масква на самой справе магла заняць усю тэрыторыю ордэна, толькі не ўсе задумкі маскоўскага цара ўдалося рэалізаваць. І тады становіцца зразумела, што неабходна дапамога Польшчы, і крыжакі звяртаюцца з прапановай заключыць пагадненне. У 1559 годзе, але з Польшчай, якая мусіць выступіць гарантам абароны інфлянтаў. На што Польшча адказала, што не хоча даваць гаранты, бо ўмяшаецца ў чарговую вайну і будзе вымушана яе аплочваць. Jak się okazało, przepraszam, już ostatnie zdanie, jak się okazało, Коронны скарб до 1569 года выдаў на інфлянскую вайну 2 мільёны злотых, сума, якую на тыя часы складана нават уявіць. Зараз гэта эквівалентна 200 мільярдам злотых. І Вялікае княства было не ў стане несці такія выдаткі, але надалей хацела чарговай дапамогі і грошай. Пане прафесор, я прошу толькі, каб не зайшла нам думка, каб мы не забыліся, то калі нават улічваючы пазіцыю Андрэя Янушкевіча про то, што магла, скажем так, вайскова ператрываць Літва без дапамогі кароны, то навошта Польшчы, навошта кароне была унія з
Вялікім княствам Літвы? Dla korony polskiej był to... Для кароны świat, гэта быў свет велізарных ogromnych прастораў з малой przestrzeni колькасцю wielką насельніцтва. liczbą ludności. Bez Шляхта Unii, ведала, што без уніі яны не маюць права валодаць зямлёй на тэрыторыі ВКЛ, бо літоўскае права забараняла іншаземцам купляць зямлю, нават калі ты ажаніўся на літвінцы. І для польскай шляхты адзіным выйсцем было знайсці такую формулу, па якой гэтая формула дзейнічала б у два бакі. Толькі вядома, пра што ідзе гаворка. Не літвіны меліся асядаць у кароне, а наадварот. Але ўзаемнасць мусіла быць гарантаваная. І гэта адзін з пунктаў Люблінскай уніі. Канешне, літвіны не збіраліся цалкам рэалізоўваць гэтую праграму, бо страшна баяліся, перапрашаю, орд палякаў, што палякі зоймуць усе землі і ўрад. І гэта адна з прычынаў, чаму не хацелі уніі у ВКЛ, але найперш не хацелі кіруючыя колы. І тут я ўжо спасылаюся на прафесара Старчанку, якая казала, як вішнявецкія былі настроеныя, бо ведалі, што яны могуць страціць. Шляхецкая коронная дэмакратыя імгненна прывядзе да таго, што нелегальна ўзятыя ад вялікага князя маёнткі будуць канфіскаваныя. У Польшчы існавала іншае права. І шляхецкае права, якое ў тыя часы рэалізоўвалася, забараняла займаць некалькі дзяржаўных пасадаў. У той час, як у Літве 3 сям'і трымалі ўсе кіруючыя пасады, тым больш, што назапашванне пасадаў было вялікае, зямель неўяўляльная, і розніца паміж магнатам і звычайным шляхціцам была такой, што немагчыма было нават уявіць. І натуральна, што Радзівілы, Хаткевічы, Астроцкія, Вішнявецкія былі супраць гэтага, таму што ў іх забяруць землі і пасады. Але сама шляхта была не супраць таго, каб стаць кароннай. Толькі 3 гады да уніі праваслаўныя ў ВКЛ атрымалі палітычныя правы. І не ўсё так проста, як падаецца на першы погляд. А што Літва магла абараніцца, то я ў гэта ўвогуле не веру. І мяне ніхто не зможа пераканаць. Кожная вайна паказвала, што без польскай дапамогі да паловы 17 стагоддзя маскоўскія войскі спакойна, без моцнага літоўскага супраціву маглі б дайсці да Бугу. Wojska moskiewskie mogą sobie dojść do Bugu, prawda? Spokojnie, bez oporu litewskiego. Андрей, зачиняем тему вось этого. Ці все ж таки ти відстоюєш свою позицію? Такі маленький факт. Вот, на конт того, что без польской падтрымки ничего б не атрымалася, что літаральна за год, літаральна за полгады до Люблінскай уніі у верасні 1568 года великолитовское войско под кіраўніцтвам польного гетмана Романа Вангушкі здабывае на Полачыне замак Ула. І польскія найманныя роты, і гэта потым падкрэслівалася у літоўскай прапагандзе, у гэтай падзеі зусім не ўдзельнічала. Дзесьці там спала збоку за некалькі дзесяткаў кіламетраў. Вось вам, калі ласка, перамогу. Так, яна маленькая і лакальная, але зусім не была выпадковай. Больш за тое, калі ўжо пачаўся Люблінскі сойм, у студзені 1569 года таксама нечакана і для Жігімонта Августа, для улад будучай Рэчы Паспалітай і для уладаў Маскоўскага княства атрад войска Великага княства Літоўскае захоплівае замак Ізборск пад Псковам. І гэта быў такі важны паказчык, наколькі слабой, наколькі ў крызісе знаходзіцца Великае княства Маскоўскае. Наколькі дезарганізавана. А што такое 1569-1570 год для Москвы? Гэта відавочны крызіс апрычневы. Калі Іван Грозны знаходзіцца на ростанях, куды ісці далей? Вайна з Масковіі выматвала таксама шалёныя сродкі. Не трэба думаць, што маскоўская дзяржава, гэта, ведаеце, такая бяздонная бочка з рэсурсамі, адкуль можна чэрпаць, і яна ніколі не сканчаецца. Не, і вот падзеі ў Ізборску, дарэчы, вельмі выдатна паказалі, што дысцыпліна ў войску на нулі, і калі б тады палітычныя эліты Великого княства Літоўскага праявілі б элементарную палітычную волю і звярнуліся да ваенных дзеянняў, як
Добрый приклад показал Роман Сангушка. То же самое могу сказать про перемирие 1570 года. Поверьте, как навод не была заключена Люблинская уния, и туды поехало просто посольство Великого княжества Литовского без польской делегации, гэтае перемирие на не вельмі добрых для ВКЛ умовах таксама было б заключена. Тому что Ивану Грозному патрэбная была гэтая пауза. Ён быў у ёй зацікаўлены. Андрію, ми потрапляємо в полон альтернативної історії. Якщо було б, що б було б. Давайте повернемося від військових питань до питань соціальних і шляхти. Я абсолютно не згодна з паном професором Рахубою, який говорить, що князі волинські не хотіли унії. У нас немає матеріалів, де вони говорять, ми не хочемо. Вони говорять, окей, ми присягнемо тільки на своїх умовах. Що пише Нарушевич в листі, це від 5 червня 69-го року до Віленського воєводи, до Радзивила. Він пише, волиняни погодилися присягнути, не забезпечивши своїх там зобов'язань чи своїх привілеїв з боку коронної шляхти. Однак отримали натомість право написати собі привілей такий, який їм буде найпожитечніший і найкращий. І вони пишуть собі привілей, де є і відмова від екзекуції добр, де є збереження території, де є збереження правової системи, де є мова руська як мова публічна суду і адміністрації, де є забезпечена гарантія отримання урядів тільки місцевою шляхтою, де є рівність православної церкви з католицькою. Тобто, по суті, відмовившись від присяги цього елементу паритетності, вони отримали можливість написати свій привілей. Нарушевич каже, схоже, що литвини таки будуть добиватися присяги, але чим це закінчиться, литвини не знають на той час. Тому я абсолютно не згодна, що князі не хотіли, і подальша історія безкоролів'я це продемонструє. Ніхто не проситься у Велике князівство Литовське назад. Чому? Я вважаю, що ми погано знаємо історію і те, як почували себе русини у Великому князівстві Литовському. Пан професор згадав, що 63-68 рік, 1600, це відміна дискримінаційного пункту Городельської умови про те, що православні не можуть займати вищих урядів. Князь Острозький – король на своїх землях. Але він не має доступу до тіла Великого князя. Він мусить просити посередництва своїх там родичів Радзивилів. Натомість, потрапляючи в корону, вони отримують безпосередній вихід на короля. А шляхта отримує ті ж права участі в політичному житті, які має коронна шляхта. І якої вони, цілком можливо, не мали в Великому князівстві Литовському. Тому сказати, що... я хочу повернути товариство, якщо воно згодне, до питання, чи тільки військовий фактор спричинив до унії? Чи, може, шляхта теж хотіла цієї унії, про що свідчить петиція до короля з Вітебського посполитого рушення? Пані Наталі, я зараз получу два гэтых фактори, військові і шляхетські. Може, ми військовий? Ні, але глядите. З 1561 года... називається найбільш і найважнішим. Да, глядите, амаль з 1561 года, кожен год шляхта повинна була збиратися у посполите рушення. Гэта были страшенные выдатки для звычайного шляхтица. Подумайте, вот 1567 год. Подорожжа дробного волынского шляхтича под Радашковича, под Минск. Гэта колькі? 600 километров на тыя часы. І при гэтым трэба было мець при сабе харчаванне, минимум 2 недели дороги. Слугаў. Гэта былі страшэнныя выдаткі. Як па мне, адной з матывацый, чаму шляхта ВКЛ пагаджалася на унію, гэта было тое, што яна тады пазбавіцца ад гэтых
страшенных выездов у войска, что пэўны цяжар вот гэтай вайсковай мобілізацыі перакінецца на полякаў. Палякі дапамогуць, разумееце? Ну, але значить, що шляхта хотіла. З Познані до Полацка ближэй, чым з Киева до Полацка, так? З Киева до Полацка, так? Ну, Не, гэта таксама будуць выдаткі, але... Добре, але ці була згода, от така максимальна, повна згода усієї шляхти на унію? А скąd to mamy А адкуль мы гэта можам ведаць? У тыя часы ніхто не праводзіў рэферэндумаў, дзе кожны мог прагаласаваць. Ці выехаў з Любліна? Не істотна, хто быў за унію. Важна тое, ці былі за тыя, хто адыгрываў вырашальную ролю ў дзяржаве. А рэшта проста мусіла пагадзіцца з іх рашэннем. Паны рада і кіруючыя колы вырашалі. Ніхто не пытаўся згоды шляхціца з Пінска за ён ці супраць. Коли Радзівілы і Хаткевічы забіраюць сваіх і з'їжджаюць з Любліна. Праблема ў тым, што Хаткевіч быў за унію, а Радзівілы былі супраць. І Хаткевіч, як супернік Радзівіла, па-першае, хацеў зрабіць яму назло, па-другое, меў жонку з кароны і быў у добрых стасунках з палякамі. А па-трэцяе, лічыў, што меў рацыю. Стаўленне віцебскай шляхты і вядомае пасольства да караля, каб урэшце рэшт заключыць унію, вядома, не было рашэннем самой шляхты, бо гэта былі людзі Хаткевіча. У ВКЛ, у адрозненне ад кароны, вырашалі, што адбываецца ў дзяржаве напраўду некалькі чалавек, якія мелі вялікі ўплыў. А гэта Радзівілы, Хаткевічы, Гаштольby. Przedtem może Zabrzezińscy, potem Chodkiewiczowie, Radziwiłłowie i to wszystko, prawda? Пані професор, Так, але ви малюєте ВКЛ таким олігархічним краєм. Ні, суперечність в ваших міркуваннях. Порівняно з Волинню. Ви говорите про те, що все вирішували князі. Ну, допустим, чи олігархи, да? Магнати. Частка іх адмовілася складаць прысягу, і гэта істотна. Але тоді волинська шляхта присягає 23 травня, а 24-го присягають князі. No bo muszą. Таму што мусяць. Чекайте, але волинська шляхта вже присягла. Або ми допускаємо, що були домовленості князів зі шляхтою, і вона присягла за домовленістю, а значить князі були за унію, або шляхта була автономною і присягла сама, а князі мусили. Є суперечність. Волинська шляхта не самый лепший Мне кажется, приклад. что в позициях пани профессора Старченко и доктора Янушкевича на самом деле нету вот таких прямых расхождений. Вижу я здесь сходство в том, что на самом деле роль короля, которая подчеркивалась в работах и о которой уже говорил профессор Рахуба сегодня, она в заключении Румынской унии была безусловной, она была огромной. И даже если в волынской шляхте настроения к унии были значительные, и они подкреплены были конкретными договоренностями, инициатива, о которой, кстати говоря, ты говорил в самом начале, да, инициатива, уже наметившаяся с Бельского сейма, с Варшавского сейма 1964 года, да, значит, с Виленского привилея, она показывает, что унийная тенденция была не просто тенденции исторического развития. Это не исторический процесс, это процесс приватной воли. Король, понимая, что предстоит тяжелейший вопрос престолонаследия, король, видя, что вокруг него идет борьба и начинается очень тяжелая война, в которой, конечно, средства должны быть общими, принимает это решение задолго до Люблина. И в данном случае, вот здесь я еще раз поддержу профессора Рахову, все-таки роль Радзивиллов в заключении самой Люблинской унии была настолько значительна, что у меня лично возникает вопрос, зачем было выезжать из Люблина, да, то есть устраивать вот этот процесс обструкции, демарш, да, такой активный демарш, если именно в результате этого выезда король с польским представительством облегчает себе задачу движения к унии, поскольку сопротивление со стороны ведущих ее противников ослаблено, казалось бы, этим демаршем. Да? Демарш настолько сильный жест, что он может восприниматься и как содействие унии, и как сопротивление унии. А это, в
свою очередь, конечно, ведет к теории заговора, которая в письмах не подтвердится. Радзивилл, который заранее обсуждал с королем и уже не единожды вопрос сближения между короной и Литвой, должен был настраивать и своих панов радных, и короля к тому, что придется какими-то уловками преодолевать сопротивление и просто заставлять шляхту и магнатерию принять условия. Литви не мали право виїхати. Вони Конечно, мали всі? дозвіл. Ні, вони мали дозвіл від короля на Сеймі 68-го року. Що якщо вони не будуть погоджуватися з висунутими коронярами умовами, вони вже- мають право виїхати. Согласен. Gdyby za wcześnie nie umarł Czarny, Калі б занадта рана не памёр Мікалай Радзівіл Чорны, то яго брат Руды не Мікалай зробив би, Радзівіл Руды припрошам, не зрабіў бы, прабачце, глупага ўчынку і не выехаў са сваімі людзьмі з Любліна. Ze swoimi ludźmi z Lublina. Ponieważ Czarny Бо był Чорны быў dużo куды лепшым дыпламатам, чым яго брат Руды. І гэта была непрадуманая дэманстрацыя, которая толькі знервавала караля. Але чекайте, Chociaż król... Хаця кароль пайшоў супраць дадзенага Літвінам слова, што пагодзіцца на іх выезд. а принцип нічого на нас без нас. Вони мусили про це теж пам'ятати. Давайте так, давайте, Андрей, я хочу только додать закончим и свою хочу записку. нагадать, что в 1564 году Миколай Радзівіл Чорны з делегацией Великого княства зрабіў у чымсьці падобны дэмарш. Ён выехаў з варшавскага сейма, даведаўшыся аб перамозе войска ВКЛ у Ульскай бітве. Але паглядзіце, тады былі зусім іншыя абставіны. Літвіны атрымалі вялікі козыр. Миколай Радзівіл Чорны так штосьці сказаў: слухайце, нам няма калі саймаваць, трэба ехаць весці вайну. Тое, што потым з гэтага нічога не адбылося, это іншая песня, але сам факт, што з гэтым скарысталіся, маючы пэўныя сільныя пазіцыі, каб выехаць з Сойма. І це прецедент. Да, у сакавіку 1569 года у меня такое, ведаеце, подозрение, что Миколай Радзівіл Руды, не ведаючы, а што рабіць далей, вырашыў паўтарыць гэты дэмарш, але ніякіх моцных пазіцый у літоўскай Уже не дэлегацыі было. папросту не было. Дзякуй. Скажыце мне, бо такую выснову я раблю, раней, прызнаюся, не задумаўся пра гэта. У выніку вашай дыскусіі атрымліваецца так, што ВКЛ, Великае княства Літоўскае, тагачаснае, залаты век, якого мы называем вот как раз гэтыя часы, не ствараў прываблівай прапановы сваёй шляхце, і яна так лёгка пазбавілася і пашла на унію. Правильно я разумею? Nie był to taki złoty wiek. І різні був то такий категорії цієї шляхти. Це не була інтегрована держава. От подивіться документ, який ще не опублікований, професор Дмітерик мені люб'язно його надав. Новини з Любліна якраз в момент виїзду делегації литовської. І там згадується, що підляська шляхта зібралася на свій сеймик, і вони говорили, що нам погано було в Великому князівстві. Литовці нас як до собак ставилися, фукали і тримали нас за людей другого сорту. А ми не служимо Хоткевичів чи Радзивилу. Ми служимо Великому князю. Тобто вони розуміють, що між шляхетською масою і монархом є оця магнатерія, прошарок магнатерії. І вони, по суті, легко йдуть на унію, там, ну, навіть не на унію, а на приєднання. Да? Бо там, хоч ніби й вимагалася присяга, але насправді король підтвердив входження Підляща до корони лише підписом і печаткою, на відміну від Волині і Київщини, де він присягав. Тобто ми не знаємо, як почувалися руська шляхта і руські князі в Великому князівстві. Згадаємо Гаштольда лист до Бони 1525 року, коли він каже, цей князик про Острозького, який, ну і загалом православні пихаті, віроломні, тобто відчувається ця нехідь, це люди другого сорту.
ми не зауважуємо таких деталей. Тобто, справді, руська шляхта, ну, ця українська, да, там, технічний термін, цілком імовірно, що для неї перебування в Великому князівстві Литовському не сприймалося як там перебування в ойчизні. Для них Велике князівство могло не бути ойчизною. Кажуть про унію одним з таких якби досягнень того, що вона якби заключена була без крові. Що на той час це було нічим таким виключним. Ці сапраўды вона була мірна, нават калі браць під увагу інкорпорацію там Волині, Подляшшя і так далі. Gospodar profesor. No, bez To pewności był mierny była- proces zgodny z усіх боків. Oczywiście, wręcz zresztą jakby po części... Відавочна, што так мелася стаць. Шляхта ведала, што так мусіць быць, бо літоўская шляхта з зайздрасцю глядзела на шляхецкія правы ў кароне. І гэта найважнейшы фактар у гэтым усім. Незалежна ад рэформаў, якія былі праведзеныя ў 1564-66 годах у ВКЛ, каб наблізіць княства да кароны. Але заставалася нявырашанай адна з галоўных праблем, менавіта раздача незаконна нажытай магнацкай зямлі шляхце, якая ў стасунках з магнатамі сваімі панамі пачувалася на самой справе нікім. І можемо сказати, що таким же самим воком шляхта короны, польская шляхта глядзела на тэрыторыі. Oczywiście, że patrzymy. Канешне, глядзела, бо гэта і вялікія тэрыторыі, мільён кіламетраў да загаспадарання. А людзей колькі было? 3,5 мільёны. Ile było, prawda? To Eldorado. 3,5 miliona. Andrzej. No, Ну, Коротенько. поглядите, калі ласка, по сутнасці, у момант заключення Люблінської унії для шараговага абывателя нічога не змянілася. Быў адзін і той жа монарх, Жигімонт Аўгуст. Ён і застаўся. Пагранічныя слупы на мяжы Польшчы і Великага княства Літоўскага, іх як не было, так і там нічога такога новага не з'явілася. Калі вот взять вот этот зрэз звыклага жыцця, то унія была заключена на там нейкіх палітычных нябёсах, а ў рэальным жыцці нічога не змянілася. Наталя. Ну, по-перше, я вважаю, що не можна скидати з цих терезів історії шляхти через те, що берестейська шляхта пише інструкцію про те, що ми довідалися, що Волинь прилучена до корони, і тому без унії не повертайтеся, бо ми не хочемо розриватися з братами-волинцями. І це теж показово, правда? Тому я не зовсім згодна, що все вирішували магнати. Інакше історія була... Ну, я маю насправді аргументи, які на сьогодні, ну, просто не час. Це велика суперечка окрема. Але мені здається, що, скажімо, для української шляхти це був великий шанс через те, що вона отримала той привілей, який дасть їй змогу за будь-яких обставин на нього опиратися і захищати свої права. Ви подивіться, Берестейська унія, на що вони посилаються? Вони посилаються на Люблінський привілей. Вся полеміка релігійна 20-30-х років 17 століття іде з опертям на Люблінський привілей. Формування поняття народу руського як народу політичного, тобто народу українського, ну, умовно, технічний термін, яка виникає, формується від Люблінської унії до 40-х років, до середини 17 століття, вона спирається на оцю територіально-правову модель, яку забезпечує Люблінські привілеї. Це народ, який мешкає на цій території і сидить під своїм правом. І через те Кісіль на Сеймі 41-го року говорить: ми народ руський, який приєднався не до країни, а з країною, який приєднався не до релігії, а з релігією, який приєднався не до прав, а з правами.
Дякую, Наталья и Константин. И я поддержу предыдущего выступавшего. Люблинская уния была и для Москвы большим шансом. К сожалению, наверное, исторически неоправданным и не оправдавшимся. Но вот мы, обсуждая сегодня, уже неоднократно отходили от Москвы так незаметно в тот момент, когда, казалось бы, нужно обсуждать и ее тоже. И здесь я хотел бы сразу вспомнить, что шляхта не только в Литве и в Короне тяготела друг к другу и стремилась к объединению и расширению прав, но и в Москве. Шляхта, служилое сословие или служилые люди московского государства, тяготели к унийным процессам. И видно по текстам второй половины 16-го, начала 17 века, начиная как раз с эпохи Люблинской унии, заканчивая смутой и Димитриадой в московском государстве, что многие служилые люди московского государства смотрели на перспективы расширения прав и свобод по модели Короны и Литвы как на образец для подражания. И тексты, которые могут быть приведены в данном случае в пользу этой точки зрения, они хорошо известны. Это, скажем, сочинение Ивана Пересветова, служилый человек, воинник, который путешествует свободно по Европе, и в 1548-49 году рассказывает Ивану Грозному о том, как ему хорошо служилось у европейских королей. Это Жак Маржерет, который был на службе у Дмитрия, и Генриху IV рассказывал о том, как Москва может быть образцом для подражания Франции, и в том числе для построения генеральных штатов, потому что Земский собор с точки зрения Маржерета может служить примером для того, как могут проходить выборы, даже выборы короля. Эти примеры могут быть умножены и в Польше, и в Литве, и в Короне, и в Литве. Таких московитов знали. Более того, эта волна эмиграции из московского государства как раз в эпоху Ливонской войны сразу после нее резко усилилась. И биографии московитов, вот которыми мне приходилось заниматься профессионально, показывают, что многие из них прекрасно втягивались в свободную, довольно благополучную шляхетскую жизнь Речи Посполитой. Константин Иерусалимский, Наталья Старченко, Анджей Рахуба, Андрей Янушкевич были сегодня гостями дебатов «Інтермаріум». Дякую великий велізарнейший вам за удел. Заставайтеся з Белсатом. Нагадаю, що нашу дискусію «Інтермаріум» можна глядати так само на Ютубі, на каналі «Белсат Історія». Я Павло Мажейка. Убачимся. Ехав Літвін, ти по синіх водах, 3 дні, 3 ночі. 3